Мужыкі цэлуюцца і спяць у адным ложку. Гэта не клуб блакітная вустрыца, гэта сярэднявечная палітыка. Найбольш вядомы эпізод гэта калі кароль Рычард львінае сэрца і ягоны сябра-вораг кароль Францыі Філіп Аўгуст дзялілі ложак, але пра каханне тут гаворкі не ішло. На жаль, або на шчасце, яны падзялілі ложак дэманстратыўна і спалі так разам. Ну, адпаведна, гэта была такая дэманстрацыя ўзаемнай лаяльнасці. Таксама абсалютна нармальным і не мела аніякага рамантычнага падтэксту увогуле на працягу гісторыі, калі два мужчыны цалаваліся. І тут нават далёка можна не хадзіць за прыкладамі, нават паглядзіце імя розы Умберта Эка. Умберта Эка славуты медыявеліст, такія смачныя пацылункі паміж манахамі. Дарэчы, тое ж самае тычыцца момантаў, калі мужчыны плачуць. Гэта нармальныя паводзіны для Карла Вялікага ў песні пра Раланда. Гэта нармальныя паводзіны большасці людзей, калі вы чытаеце гістарычныя хронікі. Гэта нармальна для героя Вальтера Скотта ў гістарычных ягоных раманах. То бок усе такія рэчы, праявы нармальных фактычна чалавечых эмоцыяў, недзе пяшчотнасці, пэўнай блізкасці, мы іх нібыта традыцыйна стыгматызавалі, але традыцыйна гэта ўсё было нармальна і для мужчынаў, і для жанчынаў. Але чамусьці вось з 20-е стагоддзя ўсё гэта стала нейкім ненармальным. І мы з гэтага кола ўсё яшчэ, нягледзячы на ўвесь гэты прагрэс, не выйшлі асабліва. Усё яшчэ мужык чапае мужыка, усё адразу усім зразумела нібыта.